Генрых Далідовіч, губаты. Ласяня, нечакана прачнуўшыся, пачула, што нехта сюды ідзе. Хоць яшчэ мала пражыло на свеце, але ўжо адчула, што гэта тупае не той малы, рудаваты, але шпаркі і спрытны, дужы ў нагах, з учэпістымі зубамі зівер, які нядаўна, зваліўшы з ног, цяў яго за кумпяк, што цяпер абліваўся нечым цёплым і соладка пахкім, ды балюча ныў. Той звер падпоўз зусім нячутна, насупраць ветру, а пасля, як яно крыху адстала ад маці, неспадзявана выскачыў з-за кустоў, збіў з ног. Тым болей гэта ішла нелёгкая доўгахвостая знаёмая ліса, якая часта блізка падыходзіла і доўга пазірала на іх, дужую маці і яго, свавольніка, і небаязлівы заяц-сусед, не буравата-шэры з белаю мызаю барсук-валацуга, якіх маці ніколі не баялася і не адганяла, якія любілі пастаць ля іх і самі пасля адыходзіліся. Валокся нехта цяжка, ломячы галінкі і парыпваючы, тупаючы. А пасля, калі гэтыя шаргавітыя крокі пачуліся зусім блізка, хтосьці, рассякаючы паветра, лёгка шуснуў сюды, да ягонай схованкі, пад густы лазовы куст. І ласяня, адплюшчыўшы вочы, са страхам убачыла праз папаратныя камлі амаль такога ж невысокага, толькі другога колеру, не рыжаватага, а чорна-белага звера, які нядаўна разарваў яго сцягно. Стомленая, аслабелая ласяня не магло ўжо ўцякаць. Яно толькі торгнулася, крышку праехаўшы ўперад на складзеных пярэдніх нагах і жываце, і зноў заплюшчыла вочы, чакаючы ўдару, за якім ягонае цела зноў і рвануць вострыя клыкі, адчуваючы, як зайшлося ад страху сэрца, шурхне, збягаецца і халаднее скура. Звер, які чамусьці амаль не пахнуў лесам, дзікім сіверам, ператраўленым пахам дзічыны, а меў нейкія чужыя, як палявыя пахі, не накідаўся, а патаптаўся паблізу, нават не датыкаўся, а пасля залівіста аж заклала ў вушах, забрахаў. І праз брэх чуваць было, што гучныя крокі ўсё прыбліжаліся, цяжэлі, ад іх аж пачало, здаецца, бухаць у вушах. Нарэшце заціхлі. У гэтую хвіліну змоўк і брэх, і спачатку халодны цень, а пасля і нешта вялікае, пахкае лесам, дымам, смалою і гэтым чорна-белым зверам, і яшчэ нечым зусім не звярыным, не дзікім, прысела над ім, мякка лэпнула па здаровым сцягне, адчаго ласяня ўздрыгнула, моцна заплюшчыла вочы і адчувала. Ну, вось і няма сілу ратавацца, вось і прыйшла смерць. І яно абыякава падумала, што будзе, хай тое і будзе. Ад слабасці і адчаю апала галава, тыцнулася зубамі ў зямлю, аж забалелі губы і набілася ў рот сырога пяску. Яно плюшчыла вочы, аж уздрыгвалі бровы, сціскалася ў камячок, чакаючы ў любое месца цела балючага ўдару, але ўдару не было. І тады яно з цяжкасцю адплюшчылася, як скрозь вільготны туман,
відаць праз слёзы, убачыла, што сядзіць каля яго на каленях невядомы яму звер, трымаючы пярэднія ногі з доўгімі пальцамі высока над зямлёю. І гэтыя ногі і твар звера былі белыя, зусім без шэрсці, добра кранутыя загарам. Доўгая шэрсць была толькі на круглай галаве з высокім белым ілбом. Далі Бог, плача па-чалавечаму. Са здзіўленнем пачулася ад таго. І ласяня ўспомніла, што і ў лесе, і за лесам, за рэчкаю ужо не раз чула такія далёкія гукі. І здзіўлялася, які ж звер іх вымаўляе. Хацела пачуць лепш, убачыць таго. Але маці зводзіла падалей, балюча таўхалася, каб яно ніколі не імкнулася ісці на гэтыя галасы. І вось яно цяпер пачула, убачыла, хто так гукае. Пачула, але нічога не разумела, як не ведала, што гэта ніякі не звер, а чалавек. І не абыякі чалавек, а тутэйшы ляснік. Ну што з табою, маё цялятка? Ножку зламала, гойсаючы. Ці матка цябе кінула? І яшчэ рукою палэпаў яго па спіне, адчаго яно зноў заплёшчылася, задрыжала, сціснулася. Той раптам, як толькі даткнуўся да раны, адхапіў, як ад агню руку, што стала чамусьці чырвона-яркай, абцёр яе аб зямлю. «Ды вось яно што!» — усклікнуў. «Ваўкі цябе парвалі! Беднае ты маё, бязвіннае!» І ён хуценька ўстаў, нарваў паблізу травы і ёю, прыціскаючы, выцер ніжэй раны, кінуў у бок, зноў вырваў і працягнуў жмут да калена. Услед за яго рухам нага запякла, зайшлася ад болю. Адляцелі і зазвінелі мухі. «Трэба ратаваць цябе, цяля маё!» — сказаў ляснік. Падсунуў пад жывот ласяняці спачатку адну, а пасля і другую руку, падцягнуў, выносячы з-пад куста, пасля падкінуў, высока падняў, што ў ласяняці не толькі абвіслі доўгія белаватыя ногі і не маглі дастаць зямлі, але і закружылася ад непрывычкі галава, і панёс, блытаючыся ў роснай папараці, што па грудзі рабіла вільготнай яго вопратку. Паперадзе іх пабег сабака, падаўся не скачкамі, аж выцягваючыся, як беглі сёння ваўкі, а задрабязіў, часта прыпыняючыся і нюхаючы зямлю. Там, прыходзячы з поля, жылі мышы. Рыўся, выварочваючы чорна-жоўтыя купіны, стары крот. За драбналесем, якое ўжо высыхала ад ранішняга, але вельмі цёплага сонца, пачалося знаёмае канюшыннае поле, дзе ласяня з маці не раз ласаваліся змачнай травою, а калі не было надта горача, то і ляжалі, адпачывалі, напіўшыся вады ў блізкай рэчцы і вяртаючыся ад яе ў лес. Хутка яны падышлі да зарослай кустамі аерам старой рэчкі, дзе закіданая гнілём вада была нясмачная, абагнулі яе і апынуліся ля амаль безбярэжнай стромкай новай рэчкі канавы, за якой у цемнаватай зелені сярод мноства дамоў чуліся тыя знаёмыя галасы. Яны з маці часта стаялі тут на беразе і з вялікай цікавасцю глядзелі туды, гадаючы, што там за жыццё. Чалавек прайшоў берагам і апынуўся ля кладкі, не акораных, але гладкіх зверху жэрдак, перакінутых з аднаго берага на другі. Ступіўшы, ён пагойдаўся
і паволі, калышучыся, бокам падаўся на другі бераг, дзе яно ні разу не было. Страх і боязь за сваё жыццё праходзілі, але незнаёмыя мясціны з дзіўнымі галасамі, з дзіўным нелясным пахам, таемная будучыня так расхвалявалі, што ад усяго гэтага ўзрушэння заслязіліся вочы і пачалі падаць з іх на зямлю буйныя кроплі.